Сёння з вялікай цікавасцю мы праслухалі лекцыю выдатнага слыннага гісторыка Александра Радзюка пра гісторыю градзенскай турмы. Даведаліся шмат цікавага, вядома. Даведаліся пра тое, як стваралася турма, як стваралася турма, якія акрамя турмы былі яшчэ іншыя месцы зняволення, а таксама якія умовы і колькасны састаў тых, хто трапіў па нейкіх прычынах у турму. Шмат чаго іншага мы даведаліся, і вельмі хацелася, каб такія вось лекцыі, якія апавядаюць пра пэўныя лакальныя супольнасці ў нашым горадзе Гродна, каб яны далей таксама гэтыя лекцыі працягваліся. Вельмі цікава, дзякую за такую змястоўную лекцыю.